У эфіры рацыя вядоўца Яўген Волошин. Мы працягваем пытацца у дасведчаных дзеячоў, што можа быць Беларусі і як нам выкруціцца у гэты небяспечны перадваенны час. Наш госць, экс-намеснік міністра замежных справаў Беларусі, коаардынатар кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Андрэй Саннікаў. Вітаю вас. Добрый день. Рацыя. Тэракт у Маскве, што ў Расіі звычайна перад вайсковай эскалацыяй адбываецца нейкай перад нейкімі жудасцямі вайсковымі. Вось лічы ўжо аб'явілі, што будзе мабілізацыя, а далей Беларусь пад кантролем Расіі, іхны вайсковы плацдарм. Ну, што можа быць? Нашыя людзі ўстрывожаныя. Ну, можа быць падрыхтоўка чарговага наступу на Украіну. Зразумела, што сцэнары, які мы бачылі яшчэ не дарма людзі пішуць там з разанскага цукру і нордоста. То бок сцэнары, якія могуць разыгрываць толькі адмысловыя службы. Я думаю, што трэба чакаць наступу. Я думаю, што трэба чакаць больш такіх, яшчэ больш жорсткіх акцыяў Расіі супраць мірнага насельніцтва Украіны. Но яны ўжо адбываюцца. Мы ўж даўно ж уже не бачылі прылётаў, як кажуць украінцы, в Адэсе, Киеве, Харкове. А зараз гэта ўсё ўзнавілася. Поўным ходам. Там такія тэракты кожны дзень ва ўкраіне. Проста ўжо прыелася, так бы мовіць, прызвычаіліся. Ну вось гэта ж недавно аднавілася. Украіна апынулася ў вельмі складанай сітуацыі. Рэсурсаў не так шмат. Трэба таксама праводзіць мабілізацыю і супрацьстаяць ужо, думаю, рыхтавацца супрацьстаяць вельмі вялікай арміі Расіі, таму што яны зараз будуць праводзіць не 100, не 200 тысяч, я думаю, пад мільён будуць праводзіць мабілізацыю. Усё. Спадар Андрэй, што тычыцца тэрыторыі Беларусі? Ці згодныя вы? Вот у мяне я раблю такія высновы, што з'явіцца вайсковы кантынгент зноўку расійскі ў Беларусі, і пакуль захад там не ачухаўся, так, датычна там будучых небяспек, і Украіна саслабленая, самы момант, па-мойму, наносіць удар. З тэрыторыі Беларусі. У тым ліку. Паўторны паход на Кіеў, там менш за 100 кіламетраў. І самы момант наносіць удар на легітымныя цэлі на тэрыторыі Беларусі. Таму што дапускаць другога паходу на Кіеў, я думаю, толькі вар'ят можа, таму што гэта будзе ўжо Пуцін, я думаю, гэта сапраўды яго мэта, і толькі для гэтага Беларусь патрэбна, як плацдарм. І я думаю, што зараз уже аналітыкі нармальна пачалі аналізаваць сітуацыю, што нават калі зараз прыпыніцца вайна, нават калі там нейкае перамір'е, нават калі на ўмовах Пуціна, праз 2-3 гады Пуцін будзе гатовы атакаваць Еўропу, і Балтыю, і Польшу, не толькі Украіну. Гэта будзе вялікая вайна. То бок Лукашенко размяшчае на нашай тэрыторыі легітымныя цэлі. Кожная вайсковая адзінка агрэсара Расіі, кожная база тэхнікі, гэта ёсць цэль для таго, каб іх знішчаць. Таму што вайну трэба прадухіляць. Я згоден, што ўсё ідзе да таго, каб што Пуцін рыхтуецца да гэтага. А украінцы мысляць іначай. У іх іншая стратэгія. Яны баяцца гэтага паўторнага напада і зрабілі стаўку на кантакт з рэжымам Лукашэнкі. Вось на партале Унет.пл выйшаў артыкул Вітольда Юраша, дыпламата, і ён уволе канкрэтна піша, што вось Ярмак, кіраўнік адміністрацыі Зеленскага, камунікуе з Церцелем, просяць там Вашынгтон, каб ТН націснулі на Польшу, зразайце фінансаванне на беларускія арганізацыі. І вось спадзяюцца, што Лукашенка не нападзе. Па-мойму, спадзяваліся ў 22-м напад быў, і зараз падобнае можа паўтарацца. Ну, ведаеце, мы казалі нашим украінскім сябрам з 2014 года, што будзе напад на Украіну. Што калі Лукашенко ўтрымаецца ў ўладзе, мы прадказвалі, што будзе ў 2020 годзе. І мы казалі, трэба нешта рабіць. Трэба, каб былі жорсткія санкцыі, калі пойдуць рэпрэсіі. Трэба, каб вы спынілі гандляваць з Лукашенко. Вы ж там закупаеце тую нафту, якую Расія пастаўляе. Вы кажаце, што вы
воюете з Росією, так ви ж гандлюєте з Росією праз Лукашенка. І Лукашенко отримує гроші від цього. І нічого не допомогло, получили війну. Ну, нехай зараз не слухають, нехай спробують. Уже 30 років спробують домовитися з Лукашенком і отримовують ситуацію, яка погрожає безпеці усього регіону. Гэта не выйсце, не будзе нічога. Лукашенко ніколі не будзе прадказальным партнёрам і ніколі не будзе на баку Украіны. Ніколі. Спадар Андрэй, датычна прадказальнасці. Ці разглядаеце варыянт, што прама зараз, ужо праз некалькі месяцаў з тэрыторыі Беларусі будзе вайсковы паход на Балтыю? Гэта значыць, што мы дапускаем, што НАТО не адкажа. Нічога не зробіць у адказ. Ну, я думаю, што гэта не так. Не может быть такого. Потому что все ж таки Путину треба працягваць ціснуць на Украіну, воевать з Украінай і рыхтаваць, да, можа быць, рыхтаваць паход на Балтыю. І все ж таки сувалкі важны. Рыхтуюцца уже і Польша, і Літва у выпадку там непрадказальных сітуацый праз гэты калідор. Но Расіі патрэбен калідор і Калінінград, каб адсекчы краіны Балтыі ад Европы астатнюю. Таму сувалкі важны. Таму гэта такая ахілесава пята НАТО, як яе называюць. Ну вот ракета ў Польшу залетела, так, расійская. І вось паказалі ступень гатоўнасці. Таксама небяспечны сігнал. Гэта вельмі небяспечна. Я не разумею. Я бачу, як міністр абароны паведамляе, што яны ўсё ведалі. Но гэта ідзе вайна ў Европе. Калі такое здараецца, трэба адразу жорсткія меры прынимаць. Тут то бок збіваць. Гэта добра, што яна так летела. А калі б яна так летела, там 2 секунды і ўсё хапіла б, каб яна взорвалась. Спадар Андрэй, ну, я не экс-намеснік міністр замежных справаў, але дапушчу все-таки такое меркаванне, што вот калі б я быў Пуцінам вар'ятам, то я бы шоў бы на Балтыю прямо зараз з беларускай тэрыторыі ў гібридным фармаце, пакуль НАТО не падрыхтаванае. Год-два будуць гатовыя, і ўжо можна будзе Балтыю не адсекчы, і ўжо 100% будзе адказ. А пакуль там выбары ў ЗША, як бы вот такі вот крызіс дэмакратыі, яны там занятыя гэтымі выбарамі. Пакуль еўразвяз не падрыхтаваны, чаму б не адсекчы Балтыю? Можа быць, тут замахнуцца і на Польшу, каб потым там гандлявацца за нейкія рэгіёны. Я не ведаю, но я бы это рабіў прямо зараз і з беларускай тэрыторыі. Лагічна гэта ці не? Ну добра, што вы не дарацца Пуціна, а можа і дрэнна. Можа, трэба было яго падштурхнуць на такі крок. Не. Па-першае, чаму нават вар'ят не зробіць гэтага? Таму што ёсць палітыкі, ёсць НАТО, ёсць вайскоўцы, ёсць военные эксперты, ёсць вельмі дасведчаныя генералы. І яшчэ, нагадаю, ёсць Рамштайн. Рамштайн – гэта унікальная з'ява. Это больш за 50 дзяржаваў, якія аб'ядналіся, каб дапамагаць Украіне весці вайну. І там абмяркоўваюцца планы Пуціна ў дачыненні да Еўропы. Я ў гэтым проста не сумнеюся. Потому что небяспека настолькі відавочна ўсім, што нават гаворка зараз не ідзе, што трэба дапамагаць Украіне, таму што яны вось такія мужныя, а трэба перамагаць Пуціна. Трэба вайсковым спосабам перамагаць Пуціна. Яшчэ памылка натаўцаў. Я думаю, што да гэтага дойдзе, што яны і пашлі разгаворы. Я в 22-м годзе прагназаваў, што ў 23-м ці ў 24-м НАТО вымушана будзе паслаць свае войскі ў Украіну, каб змагацца з Расіяй. Просто вымушана. Просто Пуцін да гэтага прывядзе. Ён можа, ён жа зрабіў неверагоднае. Швецыя і Фінляндія сталі чальцамі НАТО, і ён можа справакаваць вось гэтую прысутнасць войскаў на тэрыторыі Беларусі, Украіны. Ну і, значыць, і Беларусі. Так што гэта будзе іншы сцэнар. Я падзяляю трывогу, я падзяляю занепакоенасць, но я бачу, што пакуль вось у дадзены момант, там 2-3 месяцы,
4. Пакуль не адбудзецца мабілізацыя, Пуцін не будзе рабіць маштабных крокаў войскам, а будзе працягваць рабіць гадасці. То есть забіваць мірнае насельніцтва. Спадар Андрэй, вы былі той асобай, якая спрычынілася да выводу ядзернай зброі з Беларусі у першай палове 90-х гадоў. А зараз эта ядзерная зброя зноўку ў Беларусі. І людзі спадзяюцца, от цяпер на нас дакладна не нападуць, што наадварот это фактар бяспекі. Ну а там расейцы, лукашэнкаўцы, што яны там пабрацаюць этой ядзернай зброі, ўжываць не будуць. Ёсць рызыкі для нашых людзей? Ну, конечно, калі ідзе гаворка про тое, што будзе размешчвацца ядерная зброя на тэрыторыі Беларусі, конечно, ёсць рызыка. А вы маглі б патлумачыць, раз ужо вы займаліся, там, вывучалі ядзерную зброю, там пэўныя асаблівасці, калі, не дай Бог, дойдзе да адказу, да удару ў адказ ядзернай зброі ў Беларусь, якія могуць быць наступствы? Ну, такія, як пасля Хірасімы. Ну там жа было 2 бомбы скінутыя, праўда, ў шчыльна населены горад. Загінула больш за 200 000 чалавек. І там гэтыя 2 бомбы былі там 33 кілатоны разам. А тут жа ж тактычныя ядзерныя зарады бываюць. Калі мы кажам пра тактычную ядерную зброю, мы кажам пра сваю, тое, што Пуцін можа выкарыстоўваць. А где гарантія, якая зброя будзе выкарыстоўвацца ў адказ? То бок это можа быць стратэгічна. Конечно, таму што яны самая сучасная зброя у них. Ой, конвенцыйная, прабачце. Ці стратэгічная ядзерная вы маеце на ўвазе? Можа быць конвенцыйная, высокоточная, может быть стратэгічная, таму што няма тактычнай ядернай зброі ні ў Францыі, ні ў Англіі. Яна была толькі ў Злучаных Штатаў. І там былі такія дамоўленасці паміж яшчэ Гарбачовым і Рэйганам, што у аднабаковым парадку яны адмаўляюцца ад выкарыстання гэтай ядернай зброі і звозяць іх на нейкія цэнтральныя склады. Я не ведаю, што потым адбывалася, і ніхто не ведае. То бок у адказ можа прылецець все, што заўгодна. Спадар Андрэй, ну даруйце, калі ласка, так? Мы маем толькі кейс Хірасімы і Нагасакі. Там 2 бомбачкі былі, там 33 кілатоны, магутнасць тактычная ядравая зброя, яна, там магутнасць можа быць да 100 кілатон, а пра стратэгічную мне страшна і думаць. І калі ударыць стратэгічнай па Беларусі, это ж можа знішчыць проста краіну. Я не думаю, што па Беларусі, я думаю, што па Расіі трэба біць. Таму што ёсць планы і былі планы. Вот у чым была прыгажосць разбраення ядернага? У тым, што працавала дактрына стрымлівання. І гэта было добра. Все ведалі, што ніхто не будзе гэтую зброю выкарыстоўваць. Таму што адразу будзе... І яны нават абмяркоўвалі планы. А што вы будзеце ў адказ рабіць? А вы што? Гэта не сакрэт быў. І цікава, магу адну падрабязнасць цікавую распавесці. У Злучаных Штатах вось гэтыя перахопнікі, якія павінны абараняць шахты, где ракеты былі, яны вакол шахтаў дыслацыраваліся, так? Па тых штатах па перыметру. Это была нацыянальная абарона па перыметру Злучаных Штатаў. А ў Расіі ўсё было, у Савецкім Саюзе ўсё было вакол Масквы. Толькі. Ну, як і зараз, так? Каму справа да гэтых там буратаў ці каго? Мы павінны сабе там геронтакратыю сваю ахоўваць і ўсё. Так вось, былі планы і застаюцца, я думаю, таму што тыя і установы тыя застаюцца вакол Масквы, і цэнтры кіравання застаюцца там жа, і амерыканцы пільна гэта адсочваюць. То бок, па нашай тэрыторыі могуць прылецець канвенцыйная зброя, а па-расейскай, хутчэй за ўсё, будзе ўжо стратэгічная, калі Пуцін наважыцца на такое. Рацыя. Шаноўная публіка, на пашырэнне гэтага відэа можаце ўплываць наўпрост вы.
Што для гэтага трэба ў тэхнічным сэнсе? Гэта каментаванне пад відэа, выказванне сваіх меркаванняў, каму гэта бяспечна. Гэта прагляданне гэтага відэа да канца, калі ў вас няма часу, то ў фонавым рэжыме з уключаным гукам, гэта падпіска на канал, каму гэта бяспечна. Ну, дапамагайце, калі ласка, дзейнічаем вось як можам, з шамаданамі грошай не ходзім, іншых варыянтаў няма. Гаспадар Андрэй, ну сітуацыя захоўваецца небяспечная. У Беларусі, ну калі не праз некалькі месяцаў, то пару год можа быць і катастрофа. Ну то я хачу у вас пытацца, што могуць сёння вот, пры гэтай сітуацыі рабіць нашыя людзі, нашыя палітычныя суб'екты, каб неяк на гэта ўсё паўплываць, ці это ўсё ўжо толькі ў Божых руках? Перш за ўсё трэба рабіць все, каб выратаваць нашых герояў, нашых палітвязняў. Лукашенко кожны дзень патрабуе ахвяраў, кожны дзень адбываюцца арышты, суды, людзей забіваюць у турмах. Я заўсёды кажу, што сваім суразмоўцам на захадзе, што ў нас людзей не трымаюць палітычных вязняў у турмах, у нас іх забіваюць проста. Гэта мы ведаем пра 5 чалавек. Это ведаеце, гаспадар Андрэй, у нас ёсць магчымасць перамаўляцца з людзьмі знутры Беларусі і ў тым ліку з турэмшчыкамі, якія самі там у жудасці. І страшныя расказваюць рэчы, я ўжо не несу гэта ў эфір, каб проста сваякі пэўных людзей, ну, не крытыкаваныя, но пэўныя людзі, якія на слыху з беларускіх палітвязняў, это турэмшчыкі гавораць, што іх проста павольна забіваюць, што лепш было б вот загінуць, чым вот то, што з імі сёння адбываецца, што яны не выжывуць. Днямі выйшла інтэрв'ю з Палінай Шарэндай-Панасюк, там і пра еўрапейскую Беларусь была гутарка. Но это просто прапагандысцкі прадукт, агідны, крыварукі. Это вось сякерная рэзка, ганьбішча проста ў тэхнічным плане, пры іхных магчымасцях. Вось. Ну а як вы лічыце все-таки? Можа быць, это все-таки нейкі сігнал, там гандлявацца гатовыя? Ці проста это такі злачынны эпізод працы прапаганды? Не, гэта злачынства. Сігнал не. Сігнал не. Яны ж лічаць, што гэта яны працягваюць пад коўдру, запіхаюць все, што засталося жывым. І каб напалохаць іншых, яшчэ вот трэба такіх больш відэа. Но калі б ён быў упэўнены, што ён кантралюе сітуацыю, яму б не патрэбны былі гэтыя ахвяры. Кожны дзень. Кожны дзень. Значыць, ён не кантралюе сітуацыю. Ён кантралюе толькі рэпрэсіі. І праз рэпрэсіі ён кантралюе сілавікоў. Да? І таксама я думаю, што гэта я не ад вас першага чую, што і мне людзі кажуць, што ўсё грамадства ў напружанасці. Не толькі тыя, хто у апазіцыі, не толькі тыя, хто нейтральны, не толькі тыя, хто працуюць і нічым не цікавяцца, а нават тыя самыя сілавікі. Там же сем'і, яны ж там тыя самыя менеджеры прадпрыемстваў, тыя ж самыя бізнесмены, усе ў напружанні. Гэта такі жах, што ну проста немагчыма. І гэта абавязкова выбухне, абавязкова. Захад, які мае магчымасць дапамагчы адразу, чамусьці вельмі працяглы час думаў. Уводзіць санкцыі, не уводзіць, што рабіць, як рэагаваць. Таму што ўвесь час дзіўная такая думка панавала, што ну, Лукашэнка все ж таки ёсць падтрымка. Зараз 20-й год уже вся краіна показала, да няма падтрымкі. Супраць яго ўсе. Не ўсё роўна. Таму што толькі яны маглі прыняць адразу жорсткія меры, каб не было гэтых пасадак і забойстваў. І тады б сітуацыя па-іншаму. Вось наша задача тых, хто знаходзіцца па-за межамі Беларусі, працаваць з гэтымі партнёрамі, калі б у вызначаны час, вызначаны народам Беларусі, яны все ж таки былі на нашым баку, а не на баку дыктатараў, з якімі хацелі б дабаўляцца, як з Пуціным, як з Лукашэнкам і іншымі. Гаспадар Андрэй, даруйце, калі ласка. Вось працуюць каторы год з партнёрамі, так? Спланавалі, што санкцыі павінныя паспрыяць вырашэнню праблемы палітвязняў, так? Уводзіліся санкцыі з розных прычынаў, у тым ліку самалёт Ryanair, у тым ліку са ўдзелу агрэсіі, яны ўводзіліся гэтыя санкцыі.
Ну, мне, простому чалавеку, не зразумела, што это за санкцыі. Гандаль ідзе поўным ходам, вось мяжа, ад нас тут 30 кіламетраў, значыцца, расійскае зерне прэ, ніякіх пытанняў няма. Што это за санкцыі за такія? Калі ў выніку гэтых санкцыяў белкалій выштурхоўваецца расійскім уралкаліем, ну, по-моему, это не ў нашых нацыянальных інтарэсах, не? І вось некаторыя крылы беларускіх дымсілаў прапаноўваюць радыкальны крок перакрыць чыгунку на польска-беларускай мяжы. Для таго, каб вот это быў такі эфектыўны рычаг, каб падключыўся да вырашэння праблемы Сі Цзіньпін, геапалітычны актар, і дапамог вырашыць праблему з палітвязнямі. Ну, што вы пра гэта думаеце? Ну, по-першае, я думаю, што любыя санкцыі маральна патрэбны, каб вызваліць усіх палітвязняў. Нельга звязваць санкцыі з рэжымам Лукашенка. То бок, санкцыі для таго, каб Лукашенко зышоў з улады. Не. Санкцыі для таго, каб змяніць палітычную сістэму Беларусі. Не. Толькі для таго, каб выратаваць палітвязня. І тут я лічу, што все, што заўгодна, трэба намагацца, і каб гэта было. Таму што, ну, я не бачу іншых інструментаў з нашага боку, і з боку дэмакратычнага свету, і з боку людзей, якія валодаюць фінансавымі, эканамічнымі, якімі заўгодна інструментамі, каб дапамагчы нам вызваліць сваіх палітвязняў. Калі вызваліць палітвязня, я першы скажу, здымайце ўсе санкцыі. Все. Таму што, ну, мы абавязаны зрабіць усё, каб выратаваць людзей. Мы ратуем жыццё людзей, павінны ратаваць. Мы павінны крычаць зараз, мы крычым, мы патрабуем. Я кожны дзень размаўляю з рознымі людзьмі пра тое, як дапамагчы санкцыям. Я думаю, што урэшце рэшт тое, што там з розных бакоў гэта гучыць, гэта павінна дапамагчы. Але мяне непакоіць іншае, што пэўныя лідары, якія абазначыліся лідарамі, яны кажуць, што давайце ўсё ж такі здымем санкцыі, можа, тады пойдуць. Яны размаўляюць гэта з нашымі сябрамі, з нашымі партнёрамі, можа, тады будзе лягчэй з Лукашэнкам размаўляць пра вызваленне. Пра каго вы гаворыце канкрэтна? Пра групу вакол Ціханаўскай. Ну, паспрабавалі, з санкцыямі не выйшла. Не, такого не бывает, такое не бывает. Не паспрабавалі, вы ж самі кажаце. Зерне ідзе, там все. Польша і Літва, якія самыя у нас жорсткія крытыкі рэжыму Лукашенка, товараабарот з імі на першых месцах у Европе, гандля з Лукашенко. То есть Польша і Літва. І ёсць шмат іншага. Пакуль не будуць закрытыя гэтыя дзюркі, пакуль не будуць, пачнуць працаваць сапраўдныя санкцыі, то нельга казаць пра санкцыі. Гэта вось такой аргумент, які мы чуем кожны раз. Калі яны быццам уводзяць санкцыі. Мы ўвялі санкцыі, і праз 2 гады яны кажуць, ну, папрацавалі з санкцыямі, не атрымоўваецца, давайте здымем, будзем з Лукой працаваць. Гэта тое, што і Пуцін, і Лука добра ведаюць, што гэта так будзе, што Захад заўсёды стоміцца ад сваіх жа санкцый і пачне іх здымаць. Вот нельга зараз этого дапускаць. Ну, нельга никак. Ну, трэба... Ну, колькі людзей забіта за 30 гадоў. Спадар Андрэй, а еўразвяз кіхаць на гэта хацеў. Даруйце, калі ласка, я не дыпламатычна скажу. ЗША тым больш. Украінцы перамаўляюцца з рэжымам, а ў Літве разгараюцца антыбеларускія настроі. Значыцца, рукамі саміх літоўцаў ФСБ працуе, знайшлі, скажем так, ахілесавую пяту. Ну, слухайце, сітуацыя пераломіцца ўвогуле калі-небудзь? Ці дачакаюцца удара тактычнай ядзернай зброі з Беларусі? Вось балкунец, такі вот Анатоль Фёдораў. Ну, карацей, праводзяцца акцыі ў Варшаве каля урадавых будынкаў, датычна перакрыцця экспарту. По-моему, такі, ну, рэальна, вот, мог бы быць такі нармальны рычаг уздзеяння, так? Но я, напрыклад, вас не бачыў на гэтых акцыях, на фотаздымках. Чаму вы не далучыцеся? Я не бачу пакуль што алгарытма, які будзе працаваць у гэтым. Так, мы абмяркоўвалі з імі. Я кажу, што я не супраць гэтай акцыі.
Я не буду долучацца, тому што, па-першае, я іншым займаюся, па-другое, у меня ж все ж таки ёсць еўрапейская Беларусь, мы абмяркоўваем, што для нас прыярытэт, што не прыярытэт. І па-трэцяе, я там спробы, якія былі раней там перакрываць рух, яны ні да чога не прывялі і былі нейкімі піар-акцыямі. І я таму, калі мы размаўлялі з імі, я кажу, ну, трэба пэўныя дамоўленасці з польскім бокам. Добра там пікеты, добра гэта. Трэба размаўляць. Ну, зараз гэта адбываецца. Адбываецца все ж таки. Я лічу, што так. Ведаеце, як людзі ўнутры Беларусі нават зараз глядзяць нашу гутарку і думаюць, дык далучыцеся, дапамажыце стварыць алгарытм, прыцягніце іншыя суб'екты палітычныя. Давайце ўжо дзейнічайце, рабіце што-небудзь. Сітуацыя вельмі паганая. Ну, правільныя мыслі ці не? Не, неправільныя. Таму што шмат людзей з'явіліся, якія кажуць, я вось прапаную такую ініцыятыву, далучайцеся ўсе. Далучацца трэба да таго, што я ніколі не быў прыхільнікам механічнага аб'яднання. І мы гэтым ніколі не займаліся. Але ж менавіта нам, як еўрапейскай Беларусі, раней як ініцыятыве Хартыя, мы маглі аб'ядноўваць усіх людзей. Чаму? Таму што калі мы выпрацоўвалі пэўны план, то мы размаўлялі з усімі удзельнікамі гэтага. І яны прыходзілі да нас, прыходзілі з арганізацыяй, прыходзілі як асобы. І мы пачыналі рабіць усё разам. А калі мне прапаноўваюць тое, у чым я не ўдзельнічаў з самага першага моманту абмеркавання, я ніколі не пайду на гэта. Гаспадар Андрэй, ну я быў сведкам спробы такой вось кансалідацыі. Это была Кіев, канферэнцыя «Шлях да волі». Я, праўда, быў там тамадой, хоць мяне тут абвінавачваюць у стварэнні тэрарыстычнай арганізацыі чамусьці. Вось, але сашыў, што адбываецца, даваў дакументы там на подпісы і так далей. І эта спроба правалілася, таму што проста такая вось цяганіна, падпішу, не падпішу, падпішу заўтра там і так далей. Дык якая ж гэта спроба кансалідацыі? Гэта спроба пусціць пыл ў глаза. Гэта спроба людзей, я не ведаю, ну, можа і ведаю, не буду зараз распавядаць. Што за мэта была? Гэта не мэта кансалідацыі. Гэта мэта паказаць, бачыце, вось мы тут стварылі цэнтр, які зараз будзе ўсім кіраваць. А хто кіраваў гэтым ва ўкраіне? Украінцы, якія ў меня даверу не выклікалі, напрыклад. Таму што сярод іх былі тыя, хто патрабаваў рэпарацыі ад Беларусі. Ну, як я магу там удзельнічаць? Меня запрашалі, так. Я сказаў таму ж Шыгельскую, ну, прыязджай, паразмаўляю. Я не магу удзельнічаць у тым, што я не прапрацаваў з самага пачатку. І чаго я не разумею. Якія мэты? Вось што адбылося. Рацыя. Гаспадар Андрэй, шмат крытыкі ад вас у бок атачэння Святланы Ціханаўскай. Як вы можаце так на прэзідэнтку? Давайте факты толькі, так? Фальсіфікацыя выбараў – гэта злачынства. Яно мае тэрмін даўніны, гэтае злачынства. Не. Тыя людзі, якія ўдзельнічалі у фальсіфікацыі выбараў, гэта злачынцы. Злачынцы. Вы ведаеце, што у амбасадзе амбасадар з'яўляецца кіраўніком выбарчай камісіі. І калі гэта па нейкім прычынам не адбываецца, то ён адказвае ўсё роўна за вынікі выбараў. Што рабіў Латушка падчас выбараў? Ён быў старшынём выбарчай камісіі. Ён фальсіфікаваў выбары. Гаспадар Андрэй, ну даруйце, калі ласка. Можна я ўмешаюся вот в гэты аспект? Я просто жывы сведка фальсіфікацыі на выбарах. Значыцца, таму што ў мяне адзін друг працаваў у камісіі такой, і ён мне сказаў, слухай, я тебе пакажу ўвесь працэс і патлумачу, як это адбываецца. Ну, это, канешне, было не за мяжой, не ў амбасадзе, а я кажу вось пра звычайны менскі сталічны участак, і все аказалася банальна проста. Все, хадзі, здымай все, што хочаш, все паказваем, глядзі ў бюлетні. Значыцца, што атрымалася? Это былі, дарэчы, выбары вот 15-го года. Вось стопка за
Лукашенко, вось тут, ну там ужо з фальсіфікацыямі, дакінулі, напэўна, это, неважно. Вот такая за Лукашенко, вось такі стос за Караткевіч на той час, зусім невялікая розніца. Ну все, яны напісалі, палічылі, значыцца, і адсоткі там такія былі, нармальныя яны былі, не такая вялікая разбежка, скажем так, на этом выбарчым участку. І ён сказаў, можаш здымаць, хадзіць, рабіш все, што хочаш. Таму што потым выйдзе Ермошына, назаве, што набрала Караткевіч 3%, і все. Ці колькі там яна набрала. Это все, вот это подлики, это просто имитация, это не мае ніякога абсолютно значення. Не. Старшыня выбарчай камісіі адказваў за лічбы. І старшыня выбарчай камісіі гэта першая інстанцыя і, можа, і галоўная, якая фальсіфікавала гэтыя выбары. Чаму такую увагу Лукашенко надае? Ну, а ў амбасадах было прасцей. Латушка фальсіфікаваў, камбриг Сахасчык у сябе фальсіфікаваў выбары. І калі вось гэтае атачэнне складаецца з людзей, якія гэты рэжым стварылі, ну як я магу ввогуле там нават думаць, што яны нейкія думаюць, што нейкія змены з імі могуць быць звязаны. Ну не. Спадар Андрэй, ну фальсификовали выборы. Подумаешь, опомнились. Кто опомнился? Они? Да. Не, они у не когосьці опомнилися. там, разумеется, у когосьці там, ну, хтосьці там сваякі там у адзінай России, у России. Ну, это ж сын за отца не в ответе, як говорят, да? Чаму вы такі не літасцівы? Таму што я бачу, што, па-першае, яны забяспечылі паразу рэвалюцыі. І яны зараз робяць усё, каб нічога не адбывалася ў Беларусі. Я не ведаю, чаму. У іх матывацыя. Я не буду, я вам кажу, мы ж дамовіліся, факты. Вот я лічу, што гэта просто факты. Ну што гэта за хлусня? Да, дарэчы, вось той чалавек, які зараз пашпартам займаецца, ён сам прызнаўся, што ён 2 разы працаваў у камісіі, якая фальсіфікавала выборы, Кавалевскі. Ну, суцэльная хлусня, ну што такое гэты пашпарт? Ну як можна людзей так людзям хлусіць? Ну нічога не будзе з гэтага. Але вось гэтая сеть, яна раскінутая, якая праз план перамогу, праз рабочий рух, праз розныя галасы, праз розныя боты, праз розныя кадравыя резервы, пра той же паспорт, подставляе людзей. Мы ж ведаем, што арышты адбываюцца ў Беларусі. І што б яны там не адмаўлялі, гэта ўсё роўна звязана з іх дзейнасцю. Вы чулі, каб яны папрасілі прабачэння? Яны ж все адмаўляюць. Я не магу, як у перастройку казалі, я не магу маўчаць у гэтай сітуацыі. Дайце мне вынікі, тады, можа быць, я пачну. Я крытыкую, і пэўным чынам гэта спрацоўвае, таму што нешта там пачынаюць рабіць пад уплывам маёй крытыкі. Няхай больш будзе крытыкі, абгрунтаванай. Спадар Андрэй, кім вы бачыце сябе ў новай Беларусі, калі Беларусь захавае незалежнасць? Ну, я бачу сабе адным з каардынатараў еўрапейскай Беларусі, якая, можа быць, ужо ператварыцца ў партыю, будзе ў парламенце, і мы будзем ствараць тое, пра што мы ўсе марылі стварыць на сваім месцы. Вы будзеце ствараць канцэрн медыйны, мультимедыйны, як кажуць. Ось, мы будзем займацца палітыкай, асветай. Жыць будзем. Да, ведаеце, ну, пазбавіў нас жыцця нармальнага Лукашенка, і усе мы пачалі адкладваць сваё жыццё. Но ўсё ж такі, калі мы яго адкладваем, гэта не так разумна гэта рабіць, але ж у нас ёсць пэўныя мыслі, што чым мы хацелі б займацца. І я лічу, што ў кожнага нармальнага чалавека гэта звязана з Беларусю, у кожнага нармальнага беларуса. І гэта звязана з
свабодная Беларусь, ёсць незалежная. Тым не менш, спадар Андрэй, сітуацыя ў Беларусі сёння, ну я не буду казаць крытычная, это неправільна сярэднестатыстычны глядач зразумее, бо там нават в эканамічным плане жывуць дабрабыт, які ў 2020 годзе, нічога не памянялася, такія сігналы даходзяць. Але яна вельмі крайне небяспечная і ведаеце вось гэтыя тэндэнцыі, ну карацей, могуць быць вельмі кепскія тэндэнцыі, вельмі кепскія перспектывы і нават армагеддон сапраўдны. Да чаго людзям рэалістычна рыхтавацца, я не ведаю. Найбліжэйшае лета, вясну, лета, восень. Вот да якіх найгоршых сцэнароў варта быць падрыхтаванымі, бо яны могуць збыцца. Могуць быць, і трэба берагчы сябе, ўсё рабіць, каб захаваць сябе. Я думаю, вось праз гэтыя рэпрэсіі ўсё ж такі узнікае устойлівая ненавісць да Лукашэнкі і устойлівае жаданне ўсё ж такі пачаць будаваць жыццё сваімі рукамі. Армагеддон, ну, я думаю, Вайна можа быць? может быть. Но я кажу, что уже іншая ситуация, что Путин может развязать войну, але он не здолее уцягнуць гэтую войну тых же сённяшніх сваіх паплечнікаў. Ну, напрыклад, там Иран, Китай. Нет, это просто немагчыма. А НАТО ўжо разглядае магчымасці войны. Вось я кажу, што для мяне гэта быў паказальнік. Макрон такі абітны лідар і заўсёды хацеў здабыць сабе там аўтарытэт, падтрымку як чалавек, які размаўляе з Пуцінам. І калі ён зараз кажа, што трэба і да войскаў на зямле Украіны рыхтавацца, мы можам паслаць свае войскі туды, і што да іншых сцэнарыяў супраць Расіі. Для мяне гэта паказчык, што вось думка пайшла ў гэтым кірунку. І ваенныя пачалі браць верх, таму што абачлівыя такія палітыкі, яны разумеюць, што яны могуць застацца ввогуле адразу без сваіх пастоў, калі яны не пачнуць прыслухоўвацца да параду вайскоўцаў. Спадар Андрэй, шчыра дзякую вам за гэтую гутарку. Шаноўная публіка, напішыце, калі ласка, вашае меркаванне ў каментарах. Ну што вы думаеце, якое у вас меркаванне датычна пачутага? Заставайцеся з рацыяй. Рацыя.